Прынамсі 14 шахедаў заходзілі сёння ў паветраную прастору Беларусі, сцвярджае маніторынгавая група «Беларускі гаюн». Беспілотнікі заляталі з боку Расіі і Украіны у кірунку Брагіна, Ельску, Гомля і Рэчыцы. Беларускі знішчальнік амаль 2 гадзіны кружыў у небе. Паводле украінскага праекту «Аэрадар», прынамсі адзін з шахедаў быў збіты над Беларуссю. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Вітал Ціўчык, запрашаю на аб'ектыў. У абарону Васіля Верамейчыка беларусы ў Вільні абураюцца дзеяннямі літоўскіх уладаў і выказваюць прэтэнзіі аб'яднанаму пераходнаму кабінету. Я буду страшыць сваіх пабрацімаў, калі гэта пытанне не пачне агучвацца на міжнароднай арэне, гучна, не баючыся за тое, што вы гэта кажаце. У Беларусі падаюць заробкі. Рэжым маніпулюе статыстыкай, каб маляваць прыгожыя лічбы. Мы бачым, як зменшаецца паступова рост вуд, так зменшаецца паступова рост вытворчасці. Беларускія сцягі ў Вільні як прадвесне нацыянальнага абуджэння. 5 гадоў з перапахавання парэшткаў Кастуся Каліноўскага. Калі б мы гэтага не паказалі як Белсад па-беларуску, з беларускага пункту гледзяшча, то гэтага не зрабіў бы ніхто. Заняцца справаю вызвалення Васіля Верамейчыка і дапамагчы беларускім ветэранам, якія прайшлі праз вайну ва ўкраіне. У Вільні беларусы сабраліся на мітынг, на якім звярталіся да Еўракамісіі, а таксама выказвалі свае прэтэнзіі і прапановы, як літоўскім уладам, гэтак і прадстаўнікам беларускіх дэмакратычных сілаў. Ірына Юр'ева. Свабоду Васілію Верамейчыку! Акцыя ў падтрыманні былога байца палка імя Кастуся Каліноўскага Васіля Верамейчыка прайшла ў Вільні. Беларусы сабраліся каля офісу Еўракамісіі ў літоўскай сталіцы. Арганізатарам выступила грамадская организация «Допомога». На сегодняшний день нам нужно внимание Еврокомиссии для того, чтобы именно мы говорили о внесении в списки обмена. И это один из рычагов, на который мы можем, который может повлиять. У них нету прямых действий, но тем не менее они могут быть среди тех, кого услышат. Блогавая эра палка імя Кастуся Каліноўскага Васіля Верамейчыка дэпартавалі з В'етнаму ў Беларусь 14 лістапада. У нашай краіне экс-добраахвотніку і дзейнаму чальцу каардынацыйнай рады пагражае да 25 гадоў зняволення або нават смяротнае пакаранне. Я буду страшыць сваіх пабрацімаў, калі гэта пытанне не пачне агучвацца на міжнароднай арэне. Менавіта з гэтым я сутыкнуўся і зараз намагаюся гэта змяніць. Дамагчыся таго, каб тэма падтрымкі ветэранаў сямей гучала на міжнароднай арэне, громка гучала, не цішэй, чым падтрымка палітвязняў і іх сямей. Літва, дзе Васіль Верамейчык спрабаваў легалізавацца пасля заканчэння службы ў палку Каліноўскага, прызнала яго пагрозай нацыянальнай бяспецы. Яму забаранілі заезд на тэрыторыю Еўразвязу. Цяпер жа Міністэрства ўнутраных справаў Літвы папрасіла дэпартамент дзяржаўнай бяспекі патлумачыць прычыны адмовы Верамейчыку ў дазволе на жыхарства. У дэпартаменце назвалі сваю пастанову абгрунтаваную, а спробы звонку акцэнтаваць гэтую гісторыю імавернай інфармацыйнай аперацыі супраць краіны. А вось дэпутат Еўрапарламенту Дайнюс Жалімас у публікацыі на сваёй фэйсбук-старонцы заявіў пра адказнасць Літвы за пагрозу, якую Васіль Верамейчык цяпер зазнае ў Беларусі. Рэч у тым, што Літва адмовілася даваць яму прытулак, фармальна матывуючы гэта фактам ягонай былой службы ў беларускім войску. Прыцягнуць увагу міжнародных партнёраў да сітуацыі з экстрадыцыяй былога каліноўца збіраюцца дэмакратычныя сілы. Пра гэта сярод іншага шла гаворка на паседжанні аб'яднанага пераходнага кабінету. Намеснік кіраўніцы гэтыя палітычныя структуры Павел Латушка адзначыў, што праблема з легалізацыяй былых добраахвотнікаў існуе, але важна пераконваць партнёраў не выкарыстоўваць пры тым агульны падыход. Калі чалавек служыў у войску беларускім, альбо ў сілавым апараце, альбо ў дзяржаўным апараце, як мы чуем вельмі часта, напрыклад, апошнім часам з Літвы, то гэта з'яўляецца падставай сфарміраваць падыход, што ён пагражае нацыянальным інтарэсам канкрэтнай краіны. Гэта не з'яўляецца падставай. Падставай з'яўляецца дзейнасць чалавека. Таксама прадстаўнікі дэмакратычнай супольнасці заклікаюць суайчыннікаў, якім пагражае пераслед на радзіме, спраўджваць бяспечнасць краіны для візіту або пераезду. Зрабіць гэта можна на адмысловай інтэрнэт-старонцы pashport.org.
Ірына Юр'ева, Белсат. Праваабарончыя арганізацыі прызналі Ігара Ільяша палітвязнем. Затрыманне і крымінальны пераслед журналіста-фрылансера ў заяве называюць працягам палітыкі ўладаў, скіраванай на абмежаванне непадцэнзурнай інфармацыі ў краіне. Мужа, асуджанай на 8 гадоў і 3 месяцы, палітзняволенай журналісткі Кацярыны Андрэевай затрымалі месяц таму. У той жа дзень тэлеграм-канал, звязаны з гэтак званымі сілавікамі, апублікаваў відэазапіс з журналістам. На ім Ігар Ільяш кажа, што затрыманыя за інтэрв'ю медыям, прызнаным на тэрыторыі Беларусі, цытата, экстрэмісцкімі фармаваннямі. Пазней з'явілася інфармацыя, што Ігара ўтрымліваюць у следчым ізалятары. З гэтага вынікае, што яго абвінавачваюць паводле крымінальнай справы, але артыкул невядомы. Раней Ігара Ільяша неаднаразова пераследавалі за журналісцкую дзейнасць. Праваабаронцы патрабуюць неадкладнага вызвалення журналіста і спынення ў дачыненні да яго крымінальнага пераследу, а таксама спынення рэпрэсіяў і вызвалення ўсіх палітычных вязняў. Усё менш грошай у кішэні, але рэжым знайшоў выйсце. Аплату перапрацоўвання бюджэтнікаў выдаюць за падвышэнне іхнага заробку. Гэта вынікае з новай рэдакцыі лукашэнкаўскага ўказу аб аплаце працы работнікаў бюджэтных сфераў. Дакумент уважліва прачытала Кацярына Гардзеева. Бюджэтнікі змогуць зарабіць больш. Праўда, колькасць абавязкаў у іх таксама павялічыцца. Цяпер кіраўнікам бюджэтных арганізацыяў дазволена скарачаць штат, а зэканомленыя сродкі накіроўваць на даплаты тым, хто возьме на сябе абавязкі зволеных калегаў. Адпаведны ўказ напярэдадні падпісаў Лукашенка. Гэта для папулізма. Лепш за ўсё, калі у цябе праблема, падаць сітуацыю так, што гэта не праблема, аказваецца, мы еще і лепш людзям робім надбаўкі, стымулюем працу. Хоць в рэальнасці гэта ніякае не стымуляванне, а выключна спосаб эканоміі і нехватка кадраў на дзяржаўных прадпрыемствах. Гэтак стымуляцыйнымі выплатамі ў новай рэдакцыі ўказу аб аплаце працы працаўнікоў бюджэтных арганізацыяў называюць фактычную аплату перапрацоўвання. Працаўнік мае права адмовіцца ад новых абавязкаў, але мусіць зрабіць гэта ў пісьмовай форме. Притом, калі б чалавек был реально на этой ставку на дзяржаўным прадпрыемстве, ён бы зарабляў 100 рублей, а при пераразмеркаванні на чалавека, на каго павесілі гэтыя абавязкі, в лепшым выпадку он атрымлівае палову ад этого заробку, а то і яшчэ менш. Аднак грошы нават за падвоеную працу беларусам дакладна спатрэбяцца. Паводле звестак Белстату намінальны налічаны заробак у краіне зніжаецца. Гэтак у верасні сярэдні беларус да выплаты падаткаў зарабіў на 27 рублёў менш у параўнанні са жніўняў. Зніжэнне заробкаў зафіксаваны ва ўсіх рэгіёнах краіны. Скараціўся заробак і ў доларавым эквіваленце. Гэтак толькі за лістапад у пераліку на замежную валюту ён знізіўся больш чым на $20. У нас папярэднія заробкі былі загнаныя на ненатуральную вышыню, і таму зараз разам з ахлаждзеннем цалкам эканомікі мы бачым, як зменшаецца паступова рост ВУП, так зменшаецца паступова рост вытворчасці, і таксама яму адпаведна зменшаюцца і заробкі ў эканоміцы. Гэта цалкам натуральнае становішча. Худнеюць нашы гаманцы і праз базавую інфляцыю. Цяпер яна складае амаль 6%. Паводле прагнозу Цэнтра эканамічных даследаванняў Бірок, на лета яна можа дасягнуць 8%. Пакуль жа эканоміка захоўвае адносную стабільнасць, беларусы актыўна трацяць грошы. У кастрычніку раздробны гандаль дадаў каля адсотка да паказніка ў верасня. Спрычыніліся да гэтага крэдыты. Вельмі хуткі рост спажывецкага крэдытавання. І гэта ж ўсё прыйшло на спажывецкі рынок і выклікала вось гэты вельмі высокі, вельмі такі ненатуральны ўзрост менавіта раздробнага гандлю. І гэта адлюстроўваецца ў статыстыцы, і гэта таксама з'ява, якая павінна спыніцца калісьці. Падтрымаць высокі спажывецкі попыт сярод бюджэтнікаў дапаможа падвышэнне базавай стаўкі заробку. З 1 студзеня яна вырасце на 17 рублёў. Змены чакаюць і працоўных пенсіянераў, якія цяпер страчваюць частку пенсійных выплатаў праз заканадаўчае абмежаванне. З пачатку года яны змогуць атрымліваць поўную пенсію і заробак адначасова. Кацярына Гардзеева, Белсат. Лукашенко прыгразіў, што ў выпадку масавых акцыяў пратэсту цалкам адключыць інтэрнэт.
Заява прагучала падчас сустрэчы ў Менскім дзяржаўным лінгвістычным універсітэце са студэнтамі некалькіх навучальных установаў. Так узурпатар пракаментаваў адключэнне інтэрнэту ў жніўні 2020 года падчас пратэстаў супраць сфальсіфікаваных выбараў и гвалту так званых силовиков. Если это повторится, отключим вообще. Объясняю, чтобы вы понимали. Скажу откровенно, что это практически всегда, особенно в начальной стадии, было с моего разрешения. У 2020 годзе, пачынаючы з дня выбараў 9 жніўня, па ўсёй Беларусі цягам некалькіх дзён былі перабоі з інтэрнэтам. Пасля інтэрнэт на працягу некалькіх месяцаў глушылі падчас нядзельных маршаў. Але тады Лукашенко сцвярджаў, што інтэрнэт у Беларусі адключаюць нібыта з-за мяжы, каб выклікаць незадаволенасць у насельніцтва. Пры гэтым аператары мабільнай сувязі прызнавалі, што адключэнні адбываюцца на патрабаванне ўладаў у Менску. Адметна, што паводле тагачаснага закону фармальна інтэрнэт можна было адключаць толькі пры ўвядзенні ваеннага ці надзвычайнага становішча або ўзнікненні надзвычайнай сітуацыі. Яшчэ больш інфармацыі, відэа ды фотаматэрыялаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, даступным па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама запрашаю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Але памятайце пра ўласную бяспеку. Гістарычная падзея, што ўзняла дух нацыі. Роўна 5 гадоў таму ў Вільні урачыста перапахавалі парэшткі Кастуся Каліноўскага і ягоных паплечнікаў паўстанцаў. Тады ў літоўскую сталіцу прыехалі тысячы беларусаў, а наш тэлеканал ладзіў жывую трансляцыю, да якой я таксама меў датычнасць. Сёння ў Вільні таксама ушаноўвалі памяць інсургентаў. Ян Федарович. Сёння, як і 22 лістапада 2019-го, у Вільні ушаноўваюць памяць нацыянальнага героя Беларусі Кастуся Каліноўскага. Аддаць даніну памяці паўстанцам, якія лічацца нацыянальнымі героямі Беларусі, і ў тым ліку і Літвы, і Польшчы, і Украіны. Гэта наша агульная супольная гісторыя, якую, на жаль, у нашай краіне, у Беларусі выціраюць, знішчаюць. 5 гадоў таму ў Вільні адбылася ўрачыстая цырымонія перапахавання герою антырасейскага паўстання 1863-64 гадоў. Іхныя парэшткі праступілі з зямлі на гары Гедзіміна пасля шэрагу апоўзняў. Парэшткі ідэнтыфікавалі, выявілі, што адзін з загінулых Кастусь Каліноўскі. Перапахаванне Кастуся Каліноўскага і яго паплечнікаў гэта было такое прадвесне да падзеяў 2020 года. Людзі, патрыёты ушанавалі сваіх герояў. Белсат тады вёў 8-гадзінны стрым з урачыстага перапахавання. Труны ўдзельнікаў паўстання з палацу князёў Вялікага княства Літоўскага даставілі ў кафедральны сабор Вільні, дзе адбылася імша. Потым працэсія праз вострую браму рушыла на могілкі Росы. Там паўстанцы здабылі спачын. Я лічу, што это адно з найвялікшых дасягненняў нашага тэлеканалу, таму што гэта застанецца ў гісторыі, гэта можна ў любы момант паглядзець, і калі б мы гэтага не паказалі як Белсат па-беларуску, з беларускага пункту гледзяча, то гэтага не зрабіў бы ніхто. Адметна, што ў той дзень падчас урачыстых падзеяў Літву і Польшчу прадстаўлялі першыя асобы. Афіцыйны Менск жа даслаў на перапахаванне паўстанцаў віцэ-прэм'ера Ігара Петрышэнку. Аднак бел-чырвона-белыя сцягі на вуліцах Вільні сярод удзельнікаў шэсця былі ў абсалютнай большасці. Гэтых людзей у Вільню ніхто не зганяў, не звозіў ніякімі аўтобусамі. Гэта было даволі цяжка, трэба было атрымаць візу, трэба было ўзяць, допустим, на выходны дзень, трэба было заплаціць за падарожжа і гэтак далей. Проста звычайныя людзі, которые прыехалі перапахаваць свайго Кастуся. А гэта вельмі дорага. Гэта азначае, што у людзей Кастусь Каліноўскі ў сэрцы. Сёння прапагандысты Лукашэнкі непрыхавана называюць Кастуся Каліноўскага сваім
сваім ворагам ды заклікаюць перайменоўваць вуліцы беларускіх гарадоў. Яшчэ за савецкім часам названы ў гонар паўстанца. Пакуль марна. Зрэшты, гімназіі ў Свіслачы, у якой вучыўся Кастусь Каліноўскі, у выніку надалі іншае імя. Асоба Кастуся Каліноўская для апаненту рэжыму сімвалічная. Яго шануюць як нацыянальнага героя, як антырасійскага дзеяча, а рэжым Лукашэнкі прарасійскі. Ну і таксама вялікае значэнне мае тое, што яго і ў якасці свайго патрона абралі добраахвотнікі, якія ваююць ва ўкраіне. Герой паўстання Кастусь Каліноўскі яднае цяпер прадстаўнікоў розных краінаў Беларусі, Літвы, Польшчы, Украіны. Сёння, як і ў 19 стагоддзі, яны вядуць барацьбу супраць Расіі. Ян Федаровіч, Белсат. ЗША пераглядаюць падыходы да ядравага стрымлівання. Намеснік памочніка кіраўніка Пентагону Рычард Джонсон заявіў, што гэта звязана з узмацненнем ядравага патэнцыялу Расіі і Кітаю. Пра іншыя падзеі ў свеце распавядзе Руслан Ігнатовіч. Народным дэпутатам Украіны рэкамендавалі не прыязджаць ва ўрадавы квартал праз пагрозу абстрэлаў цэнтру Кіева. У выніку паседжання, прызначанае на сёння ў Вярхоўнай Радзе, скасавалі. У сваю чаргу прэзідэнт Украіны Уладзімір Зеленскі заявіў, што ўчорашні абстрэл Дняпра балістычнай ракетай стаўся правяраннем міжнароднай супольнасці на трываласць. Напярэдадні Уладзімір Пуцін заявіў, што удар быў адказам на дазвол Украіне з боку Белага дому наносіць удары ў глыб Расіі. Расія ударила шагедамі па жылым раёне ў Сумах. Загінулі двое, 12 асобаў атрымалі раненні. Пашкоджаныя дамы і аўтамабілі. Адметнасцю варварскай атакі сталася тое, што ударныя дроны былі начыненыя шрапнеллю, дробнымі шарыкамі, каб наносіць максімальную шкоду людзям. Адзначыў кіраўнік абласной вайсковай адміністрацыі Сумаў Уладзімір Артюх. У горадзе працягваюцца аварыйныя працы. Пацярпелым аказваецца дапамога. Дональд Трамп вылучыў на генпракурорскую пасаду Пэм Бонді, экс-генпракурорку Флорыды і сваю даўнюю паплечніцу. Бонді вядомая працай у трампаўскай камісіі барацьбы з апіёідамі і удзелам у ягонай абароне падчас першага імпічменту. Раней прэтэндэнтам быў кангрэсмен Мэтт Гейтс, але ён адклікаў сваю кандыдатуру на фоне скандалу. Яго вінавацяць у сексуальных сувязях з непаўналетняй і ва ўжыванні наркотыкаў. Гейтс адмаўляе абвінавачванні. Беньямін Нетаньягу рэзка адрэагаваў на пастанову міжнароднага крымінальнага суда выдаць ордар на ягоны арышт. Пастанова выдаць ордар на арышт мяне, дэмакратычна абранага прэм'ер-міністра дзяржавы Ізраіль і колішняга міністра абароны, было прынятае нягоднікам пракурорам, які спрабуе адсурацца абвінавачанняў у сексуальных дамаганнях і перад узятымі суддзямі, кіраванымі антысеміцкімі настроямі. Агулам выдача ордару міжнародным крымінальным судом на арышт першай асобы Ізраілю выклікала ў свеце неадназначную рэакцыю. З рашучым пратэстам выступіў і дзейны прэзідэнт ЗША Джо Байден. У сваю чаргу многія еўрапейскія краіны, такія як Італія, Швейцарыя, Нідерланды, заявілі, што арыштуюць ізраільскага прэм'ера Беньяміна Нетаньягу, калі той да іх прыедзе. А галоўны прадстаўнік у вонкавых сувязях еўрапейскага звязу Петер Стано у эксклюзіўным каментары Белсату распавёў, што пастановы МУС ёсць абавязковымі для выканання кожную краіною ЕЗ. Усе пастановы міжнароднага крымінальнага суда, у тым ліку ордары на арышт, абавязковыя для ўсіх дзяржаваў удзельніц рымскага статуту МКС, і гэта датычыць усіх краінаў сябраў еўразвязу. Напярэдадні міжнародны крымінальны суд выдаў ордары на арышт прэм'ер-міністра Ізраілю Беньяміна Нетаньягу, экс-міністра абароны гэтай краіны Йоава Галлента і прадстаўнікоў тэрарыстычнай групоўкі Хамас. Усіх іх абвінавачваюць у ваенных злачынствах і злачынствах супраць чалавечнасці, учыненых падчас канфлікту ў Газе. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Разом нас багато, нас не подолати. Або разом нас шмат, нас не перамагчы. З такім слоганам 20 гадоў таму ва ўкраіне пачаліся пратэсты, вядомыя як памаранчавая рэвалюцыя або Майдан. Бралі ўдзел у ёй і беларусы. А пасля натхняліся падчас пратэстаў на плошчы Каліноўскага ў Менску ў 2006 годзе. Пра ўкраінскі і беларускі досвед
Валентин Василенко. Пад гукі гэтай песні пачалася памаранчавая рэвалюцыя. Штуршком да яе сталі афіцыйныя вынікі ўкраінскіх прэзідэнцкіх выбараў 2004 года. Іх пераможцам цэнтр выбаркам абвясціў прарасейскага прэм'ер-міністра Віктара Януковіча. Праеўрапейская апазіцыя на чале з кандыдатам Віктарам Ющенкам заявіла пра масавыя фальсіфікацыі. Ми зараз закликаємо, шановні громадяни, о 9 ранку прийти на Майдан. Мітинги, пікети, блокаванне урадових будинків. Протести охопили Київ та інші городи. Символи революції, помаранчевий колір і намети. Я хочу, щоб моя Україна встала з колін і щоб ми жили як люди, щоб нас перестали вважати бидлом. Перамовы опозиції з уладами плёну не дали. Віктор Янукович назвав себе пераможцем виборів і розкритикував опозицію. Ця невеличка група радикалів поставила собі за мету розколоти Україну. Частка українського громадства підтримала Януковича, наприклад, ва ўсходніх і паўднёвых вобласцях. Ужо тады гучалі заклікі да іх аўтаноміі. Забраннем на пасаду прэзідэнта Януковіча павіншаваў Крэмль. Кропку двухмесячным супрацьстаянні паставіў Верховны суд Украіны. Ён прызначыў паўторнае галасаванне. Перамог Ющенка з праеўрапейскім курсам. Це надзвичайно великий мирний протест. Гэта надзвычай вялікі мірны пратэст, у якому ўзялі ўдзел сотні тысяч ці нават мільёны людзей. І Расія гэта была велічэзная неспадзяванка. Яны тады яшчэ не дарэшты ачомаліся ад рэвалюцыі ружаў у 2003 годзе ў Грузіі. А тут адбываюцца такія падзеі ва ўкраіне, і вельмі важна, што нягледзячы на наяўнасць Майдану, антымайдану, гэтая рэвалюцыя прайшла мірна. Ця рэвалюцыя пройшла мирно. Падтрымалі памаранчавую рэвалюцыю і беларускія актывісты. У першы ж дзень у цэнтры Кіева сабралася не менш за 80 нашых суайчыннікаў, прыгадвае Вячеслав Сіўчык. Хаця стаянне на Майдане давалася нелёгка. Только в нашей делегации 7 человек минимум так захворели на запаление легких. Немагчыма было быть там здоровым. Ну, уявляете, вот такие просто туристичные наметы, ничего нема, минус 20. Спать можно было там, только кинувши 2 пляшки с водой гарачай, это некалькі гадзін. Памаранчавая рэвалюцыя стала натхняльным прыкладам для беларусаў. Калі ў сакавіку 2006-го Лукашенко зноў афіцыйна стаў пераможцам выбараў, на Кастрычніцкай плошчы ў Менску з'явіліся намёты пратэстоўцаў. Але праз тыдзень сілавікі ўсё зачысцілі. Калі ў Беларусі якраз недаацэнка рэжыма з боку апазіцыі, чым ён ёсць, чым ён адрозніваецца ад украінскага ці ад грузінскага, прывялі да памылковай тактыкі, якая ўрэшце рэшт спрычынілася да паразы апазіцыі. Імаверна, адыграла сваю роль і дзяржаўная прапаганда. Беларусам яна казала, што праз такія пратэсты Захад захоплівае постсавецкую прастору. А словы «каляровая рэвалюцыя» і «Майдан» трывала замацаваліся ў лексіконе Лукашэнкі як синонім зла. Всех этих майданутых хочу предупредить, что Майдана в Беларуси не будет. Прапаганда мела свой эфект, згадвае Павел Усаў, які ў 2006-м быў назіральнікам на выбарчым участку. Адзін з маіх былых настаўнікаў падышоў да мяне і сказаў: «Такія, як вы, развалілі Савецкі Саюз, но мы вам не дазволім разваліць Беларусь». Індактрынацыя, яна ўжо была даволі моцная, асабліва ў чыноўнікаў. Ну, тады пачаўся яшчэ той перыяд больш-менш стабільнага эканамічнага развіцця, паляпшэння дабрабыту. Украіна з таго часу перажыла яшчэ адзін Майдан, акупацыю Донбасу і Крыму, а цяпер змагаецца за незалежнасць у поўнамаштабнай вайне супраць Расіі. Пры гэтым мае кандыдацкі статус на сяброўства ў Еўразвязе. А Беларусь дэ-факта хаўрусніца расійскай агрэсіі і перабывае пад небывалымі заходнімі санкцыямі. У той час, як унутры краіны трываюць рэпрэсіі. Валентин Василенко, Белсат. І да культурніцкіх навінаў. У Варшаве сёння распачнецца фестываль беларускага кіно «Бульба-муві», які стаў галоўнай пляцоўкай для беларускага аўтарскага кіно за межамі краіны. У польскай сталіцы працуе наш калега Андрэй Сульжыц. Андрэй, вітаю цябе і перадаю табе слова.
Вітаю! Мы з вами у варшаўскім кінотэатры «Ілюзіён», дзе неўзабаве распачнецца фестываль беларускага кіно «Бульба-муві». Сёлета ў юбілейны 10-й фестываль арганізатары прапанавалі як ніколі насычаную праграму ад прэм'ераў новых фільмаў да сустрэчаў з вядомымі рэжысёрамі і спецыяльных паказаў. Адкрыецца імпрэза фільмам «Мазерленд» Ганны Бадзякі і Александра Міхалковіча. Дакументальная карціна, прысвечаная атмасферы страху і гвалту ў арміі Беларусі. Агулам на фестывале пакажуць некалькі дзясяткаў дакументальных ды ігравых фільмаў. У темі конкурсних фільмів це появляється, наприклад, сум за країною, якою шмат емігрантів страчила. Ну і це проявляється між іншим і у фільмах, так? Тому ми збігчи тільки у мистецтво, абстракцію, сюрреалізм до конца не можем. Пакажуць на фестывалі як новыя, так і ўжо вядомыя стужкі. Да стагоддзя з дня нараджэння Васіля Быкова гледачам прапануюць фільм паводле ягонай аповесці «У тумане» рэжысёра Сергея Лазніцы. Таксама пакажуць легендарную дакументальную стужку «Звычайны прэзідэнт» Юрыя Хашчавацкага, што расказвае пра пратэсты 2006 года. Пабачаць гледачы і мастацкую стужку Марыі Тамковіч «Пад шэрым небам», у аснове якой гісторыя кахання палітзняволеных журналістаў Кацярыны Андрэевай і Ігора Ільяша. Гледачы з'язджаліся на фестываль з розных гарадоў. Я приехал с Гайновки, с Подляша, тут на фестивале другий раз. Ну, приехал потому, что мне цікаво белорусское кино, белорусский репортаж, гляджу это в интернете, так что... Ну, а тут jakby używują, można spotykać nie tylko jakby ze sztuczką, tylko z ludźmi, tak samo znajomymi, kinosznikami, no i poznać nowych ludzi. Аднак усё ж самай доўгачаканай стужкай арганізатары лічаць прэм'еру дакументальнага фільму «Апошнія словы» пра забітага ў няволі мастака Алеся Пушкіна. Рэжысёр Роман Шэль правёў амаль 2 гады ў Беларусі, фіксуючы жыццё Пушкіна ажно да ягонага арышту і прысуду. Фестываль працягне працу да 24 лістапада. Паглядзець яго поўную версію і набыць квіткі можна на сайце кінотэатру «Ілюзіён» у Варшаве. Студыя. Дзякуй, Андрэй. З намі на сувязі быў Андрэй Сульжыц, які распавядаў пра адкрыццё кінафестывалю «Бульба-муві» у Варшаве. Тым часам першы снег выпаў сёння на захадзе краіны, на Берасцейшчыне і на Гарадзеншчыне. Паводле сіноптыкаў мокрага снегу трэба чакаць на Гомельшчыне ды на Магілёўшчыне. Праз моцныя снегапады на ўсходзе Беларусі на заўтра абвешчаны памаранчавы ўзровень небяспекі. А на Віцебшчыне уначы абяцаюць да 7 градусаў марозу. Не каляндарная зіма, без каментара. Гаага чакае Беньяміна Нетаньягу. Міжнародны крымінальны суд выдаў ордар на арышт ізраільскага прэм'ер-міністра, раней на расійскага кіраўніка Владзіміра Пуціна. А як выглядае справа з ордарам на арышт Александра Лукашэнкі? Гэтае пытанне мой калега Сергей Падсасонны задаў Паўлу Латушку у праграме «Белсадзум». Запрашаю застацца.